Прывітанне, сябры! З вамі зноў Марыяна. Sveiki, drauge lietuviai, su jumis Марыяна. Даўно я з вамі не бачылася, і мне вельмі прыемна зноў з вамі пабачыцца. Ну, хачу сказаць, што ў мяне ўсё нармальна, не турбуйцеся і не хвалюйцеся. Я думаю, што ёсць такія, якія вельмі ўжо хвалююцца альбо турбуюцца, што ж так даўно і доўга не выходзіць Марыяна. Можа, у яе што здарылася? Не, нічога, нічога. Усё нармальна. Але я хачу сказаць, што была занятая. Столькі розных спраў і падзей. У тым ліку адбылося і дзень нараджэння адбыўся адной з унучак. І, ну да, нават і двух унучак. Вось у красавіку яшчэ быў адзін. І Еўрабачанне адбылося, я сачыла за ім і глядзела ўсё, і слухала, как это сказать, агляды перад там полуфиналами, першымі фіналамі всякими і другім, а потым пасля гэтых полуфіналаў, потым перад асноўным фіналам, а потым пасля фіналу. І я слухала, ну, чалавек 4-5 маладых хлопцаў, дзяўчынак. Мне было вельмі цікава, што яны скажуць, якія зараз ну, как сказать, не, на, вкусы, ну не скажи, смаки. О, вкусы якія у моладзі, і вот эта іх тэрміналогія, як яны характарызуюць гэтыя песні і выканаўцаў. Мне было вельмі цікава, таму што я не магу так рабіць. Я гляжу чыста як проста аматарка песен. А вось яны так з такім ведамі, і яны самі, ну, маюць дачыненне да музыкі альбо да спявання, і асабліва дзяўчына адна. І таму мне было цікава паслухаць, а конечно, і паглядзець само Еўрабачанне, сам конкурс, усе тры праграмы і асабліва фінал, і само галасаванне было цікава паглядзець, і інтрыга была до самага канцу. Ну, конечно, зараз інсінуацыі, што і першае месца было дано, а не заваёвана, і як гэта рабілася. І я, дарэчы, не выключаю, конечно, не выключаю, што гэта палітыка, перш за ўсё, і як заўсёды, і все журі, і все суддзі, як і ў спорце, глядзіце, што робіцца. Всё покупается і всё прадаецца. І сумленне таксама. Вот глядзіце зараз, што робіцца ў спорце. Паснімалі забарону удзельнічання спартоўцаў з Беларусі і Расіі ўжо ў больш і больш відах спорта. Там, где там у чэмпіянатах альбо у алімпійскіх гульнях. І, ну, всё идет, откатывается, всё покупается, всё продается. Як казаў паэт, и обмануть меня несложно, я сам обманываться рад. Гэтую фразу я люблю пераробліваць на розныя такія, што і купіць мяне не складана, я сам рад продаться и купиться за ўсё, лишь бы за грошы, всё сумленне, все свои постулаты, всё можно набыць и продать. Это вельмі дрэнна. Таму, конечно, што бы зараз не казалі пра гэта Еўрабачанне, пакуль мы не будзем мець фактаў, мы нічога не будзем ведаць дакладна. Але акрамя гэтага ёсць у нас вочы, ёсць у нас вушы і ёсць у нас розум. І мы можам Неяк ўсё ж такі адрозніваць песню ад песні, добрую песню і пастаноўку номера, і выканаўцу, і талент ад іншага номеру, іншай песні і іншай выканаўцы. І на гэтым шмат уму не трэба. Вот, калі взять гэтае Еўрабачанне, то для мяне, конечно, відавочна, што пераможцам, конечно, бы стаў Ізраіль. Ось. І ў мінулым годзе, я зараз вот згадваю, што там была девушка, дзяўчына такая, ну, маладая жанчына, у яе была вельмі таксама прыгожая песня і вельмі добра зроблены, пастаўлены номер. І я таксама памятаю, як я перажывала за яе і лічыла, што яна павінна стаць пераможцам, але яна стала таксама ну, другое месца заняла. Усё зрабілі, каб не даць Ізраілю. Мяне цяжка, хто мяне ведае, мяне цяжка абвінаваціць у тым, што я прыхільніца вялікая такая Ізраілю. Меня нішто не звязвае з гэтай краінай, ніякія карані з абодвух бакоў бацькоў. Я не бачу нічога у гэтай краіне такога асобнага. Просто краіна для мяне краіна. І калі прыгожая песня з любой краіны, я адразу яе адзначу, буду казаць. Можа, нават насуперач, ну, сваім поглядам альбо, ну, как бы сказать, падабаецца ці не падабаецца краіна. Напрыклад, вось мне італьянец таксама спадабаўся, но он быў пастаршы, 57 гадоў яму было. І нумар мне спадабаўся. Ну і, на маё здзіўленне, ён заняў даволі высокае месца. Што тычыцца песні пераможцы, я просто не хочу нават і абмяркоўваць, і гэта просто трэш. Это вот правильно хтосьці сказал, это тиктоковская песня. Вот кто там у тиктоках сидит, ось, альбо инстаграмах. Ну, вось гэта ваша песня. А калі взять, что это конкурс сапраўднай песні, то тут нават і няма пра што казаць. Просто. Ну, наступным годам будзе ў Балгарыі. Паглядзім, як гэта будзе, калі дажывем. Далей, конечно, хотелось бы сказать крыху там про тое, што адбываецца за акіянам. Там той, ну, как і назваць такога чалавека? Самая інтэлігентная з маіх вуснаў назва таго чалавека, якая ў краіны з акіянам, будзе непрадказальны чалавек. Дык вось, гляжу на гэтага непрадказальнага чалавека і дзіву даюсь. Я просто у шоце, што ён робіць. Раней мы казалі, што дзень ата дня, вот учора сказаў то, сёння сказаў то. Зараз цягам дня, просто ад гадзіны к гадзіне. Ён альбо напіша штосьці, праз гадзіну ён уже скажа штосьці наадварот. А яшчэ праз гадзіну зноў скажа штосьці уже супрацьлеглае. Ну, это ўжо наводзіць, конечно, уже шмат якіх блогераў, каментатараў наводзіць на одно і тое ж, на адны і тыя ж думкі. Што, конечно, пора, час звяртацца да дактароў. Ну, з гэтым непрадказальным чалавекам ўсё ясна. І мяне больш, ну, я як жанчына і як жонка, я больш за ўсё, мяне вот выбешвае якраз жонка гэтага непрадказальнага чалавека. Я лічу, што гэта яе менавіта справа. Яе справа ініцыяваць нейкія дзеянні. Але і я ёй раней спачувала і думала, што яна пакутае, Што яна саромецца, што мець такога мужа. А калі вось нядаўна, колькі-то часу таму яна кудысьці выйшла, какой-то был День матери у іх ці што, каких-то матерей, ці жон, ці там дзе жанчын, і яна выйшла разам з ім там і з трыбуны сказала: «Гэта самы вялікі прэзідэнт у свеце, самы вялікі прэзідэнт Амерыкі, які толькі быў, гэта сапраўды самы вялікі прэзідэнт». Калі гэта пачула, всё, сябры, у мяне всё скончылася, все спачуванні і все пачуцці, і я вот як бы яна там, я не ведаю, вот няўжо вы думаеце, што яна вот прыгожая? Вось вы сапраўды, вось на мой густ яна абсалютна не прыгожая. У нее такая диспропорциональная какая-то фигура. Глядзіце, як на ёй сидят все пиджаки, все юбки, все платья. У нее там какая-то укороченная талия и завышенная такая. И у нее так нелепо все глядится. Твар я вообще молчу. Но галоўнае, что под тваром, что внутри головы. И, конечно, тое, што яна звяртае толькі ўвагу вот на гэты знешні выгляд, гэта якраз і кажа пра тое, пра яе ось тое, што ў нее знаходзіцца ўнутры галавы. І я лічу, што горшай першай ледзі, так званай першай ледзі, у гэтай краіне не было за ўсю гісторыю вот 250-гадовую. Я ўпэўнена, не было горш і больш слабай і бескарыснай. То бок на расійскай это бесполезной першай ледзі. Вось, так што гэтая парачка яшчэ яна, знаете, ведаеце, войдзе ў антигісторыю, конечно. Ну, а тое, што ён тварыць тут напярэдадні 250-годдзя гэтай краіны, то мне, конечно, вельмі і крыўдна, і шкада гэтую краіну за тое, ува што яна ператварылася, ужо ператварылася да свайго 250-годдзя, так званого юбілею. Вельмі, вельмі шкада. Але я, як і раней, кажу і паўтараю, толькі самі амерыканцы унутры краіны, самі людзі, грамадзяне, структуры ўлады, я не ведаю хто, сям'я могуць штосьці змяніць, памяняць і, ну, я не скажу, што вярнуць гэтую краіну да таго аўтарытэту, якое яна мела, але хаця бы, ну, неяк аднавіць павагу, каб у свеце была павага. Пакуль там і ўнутры што робіцца, і знаружы, і што он робіць з гэтым Іранам і з гэтай сітуацыяй у Персідскай протоке, затоке, як правильно сказаць. Ось так. Ну, а што тычыцца наших, давайте зараз про дела наши, как это сказать, грешные, или как там говорил этот Горбатый, место встречи изменить нельзя, про наши болезные или какие, давайте справы зараз пакалякаем. Ну, за гэты час, вось тут я, наколькі ведаю, прайшлі так званыя, ай, ну не выборы, это просто некая гульня, такая тоже, як тут гуляе в эту компьютерную игру с Ираном, в этот залив, кораблики, да, морской бой. Так тут, ведаеце, кто внутри краіны, тут за мяжой тоже такая гульня робіцца, ну, абсолютно глупая, бескорыстная, бессэнсоўная, бесперспектыўная, якобы, нібы існуюць какие-то структуры, навошта яны ўвогуле патрэбныя. И вот этот координацыйная рада, координацыйны совет. Адбыліся нібы выбары, у якіх я еще здзіўляюся, набралося, проголосовало аж 2100 там с чем-то, 13, что ли, человек. Хто гэтыя людзі? 2113 чалавек. Я хочу паглядзець у вашы вочы. Вы хто? Ну, напрыклад, ну, можа, там 75 чалавек там было, да? Ну, минус 75. Ну, 2100 минус 75. Карацей, я б хацела 2000 людзям, беларусам замежжа, суайчыннікам паглядзець у вочы. Вы хто? Вы яшчэ хто? Вы во што яшчэ верыце альбо што думаеце? Але гэта так, конечно, ну, люди кажуць, что это провал. Это было ясно яшчэ раней. Сябры, я яшчэ раз паўтаряю. Пачынаючы з 10 жніўня 2025 году, усе гэтыя людзі, яны сталі нелегітымнымі, противозаконными, і калі яны яшчэ там тусуюцца, гэта, ведаеце, это людзі самазванцы і саманазначэнцы. Яны ўжо не маюць ніякай легітымнасці і законнасці. Яны не маюць права прадстаўляць нікога, ніякіх беларусаў, ні якія знаходзяцца ўнутры краіны, ні тых, хто знаходзіцца за мяжой. І таму я не ведаю, надо что-то рабіць, да, ну трэба проста жыць. Мы нічога не зможам зрабіць, але і даваць гэтаму рэжыму 2.0 замежнаму існаваць, каб яны безбедненька сабе жылі, вот вы там і внутры краіны, я ведаю, ну, шмат хто цяжка жыве, просто выжывае, і кошты растуць, і камуналка даражае, і шмат праблемаў. А за мяжой я ўвогуле скажу, што таксама людзі, беларусы замежжа, каб вы ведалі, унутры краіны, яны не жыруюць. Большасць не жыруюць, большасць выжываюць, большасць жывуць, ну, выжываюць просто. А гэты паміж сабойчык, іх там літаральна некалькі чалавек, і хто к ним прысасаўся. Ёсць, я ведаю, дзяўчыны, маладыя жанчыны, нават, напрыклад, унучка вядомага чалавека, тут же туды прысасаліся, это такія канфармісты. Ну і яны вось Европу надуваюць, набываюць там денежки і вось потом ўжо выдзяляюць ім. У тым ліку і некаторыя замежныя СМИ, ой, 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 и некоторые блогерки и блогеры, это просто невыносно их слухаць. Ну, таму што вось гэты рэжымчык паміж сабойчык выдзяляе ім грошы, яны на гэта вешаюць і вот кажуць тое, што трэба. А вось калі взять па сутнасці, то это полный провал і полная параза наша. На жаль. И вся надея только на Украину. Мы все должны разуметь, и внутри краіны, і за мяжой. Мы павінны, што можем рабіць для Украіны і што можем не рабіць супраць Украіны. Я не хочу сказаць, что там няма недахопаў, і гучыць крытыка і Зеленскага, і ўнутры краіны, і за мяжой. А вось у нас, на жаль, гэтай куклы марыянеткі, якая зараз існуе, якой кіруюць вельмі, вельмі, ну, как это сказать тоже таксама помягче, сомнительные вот атачэння, якія вакол яе, Ну, паколькі яна кукла-марионетка, то это кукловоды. Они дергают за ниточки, яны ёю кіруюць, і она ходзіць туды-сюды по кулуарам, по калідорам, куды трэба, і яны яе фатаграфуюць і здымаюць. Вось, і таму мы не можам чакаць ад іх штосьці сур'ёзнага. Яны не суб'ектныя, яны нічога не вырашаюць, яны ні на што не ўплываюць. І яны, каб вы ведалі, яшчэ раз скажу, яны не вызвалілі ніводнага палітвязня. Ніводнага. Палітвязняў вызваляе сам дыктатар унутры краіны па змове і згодзе са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Каму і калі яму выгадна вызваліць, тады і таго ён вызваляе. І за гэта яму і снялі санкцыі, і прэферэнцыі, і всё, і ўжо і нават чуть ли не запрашаюць наведаць Злучаныя Штаты. Таму вось такая дрэнная сітуацыя, і у нас надзеі толькі на перамогу Украіны. Тады можа штосьці кардынальна змяніцца. А пакуль всё дрэнна. А я тым часам хочу ўжо это, ну, размову з вами крыху змяніць на уйти за кадр і сказаць, што я знаходжуся у цудоўным скверику на вуліцы Кіева. І вось там, бачыце, які скверик, там кафе. Кафе, дзе праходзілі і праходзяць розныя імпрэзы беларускіх, там выставы кніжныя і гэтак далей. Позади там ёсць скамеечки, і там ёсць такія дрэвы, з аднаго корня растуць. Зараз, калі пайду, покажу. Але я зараз запрашаю вас прайсці са мной. А нет, я уже там не пойду. Пройду зараз, тут побач адразу знаходзіцца перакрыжаванне з вуліцай Басанавічус. І памятаеце, там пачынаўся рамонт. Я калісьці прайшла і зняла вам рамонт. Вот зараз я абяцала, што па весне я пройду там зноў і покажу, што же там зрабілі. Вы памятаеце, якія там былі котлованы, какие там трубы, як все было разрыто, і дарогі не было, она была перакрыта ўся. Зараз давайте паглядзім, што там, і потым з Басанавічуса таксама звернем зноў на Міндаўга, і я пройду да Вялікай Максімы. Это такая крама. Яна недавно была зачынена на, как это сказать, как же это они называют? Redecoration или как? На ремонт по-нашему, по-бразильски. І вось пасля рамонту Олежка ўжо быў і казаў, што крыху штосьці змянілася. І тавары памяняліся, іх лакацыя. Я яшчэ не бывала, потому что была занята вельмі цікавымі справамі. Ну вось, і я хочу туды зайсці, мне трэба штосьці набыць там, но я уже там здымаць не буду. Мы з вами каля Максімы развітаемся. А я зайду, набуду там, што мне трэба, і пагляжу, што там змянілася. Так што отправляемся зараз да вуліцы Басанавічус. Вось гэта перакрыжаванне. Цяпер там рамонт. Вось, о, тут был перегороженный, гэтае перакрыжаванне было перегороженное. Вось. Зараз, глядзіце, памятаеце, вот тут был котлован вырыт, вот здесь. Здесь было все такая яма. Там было сложено это самое, трубы, всякое такое. Тут стояла техника, вот. И памятаеце, тут все было перерыто. Вот она, улица Басанавичуса. Зараз я перейду на той бок и пойду по тому боку. Потому что гляжу, тут что-то. Ну, Глядзіце. Вось якія плиточки положены. Во. Это уже такое под старину. Я памятаю, як я размаўляла, вот здесь сидел хлопец, вот здесь вот. Здесь было перегорожено, а здесь он вбивал вот так кожаный вот этой вот штуку, и он убивал молотком. Я говорю: «Вы что, кожную так?» Он кажа: «Да», пакуль она не усядет такой кувалдой. О, глядзіце, якія зрабілі. Зараз вот я перайшла. Тут уже машинки ездят. Во! І зрабілі, и тут плиточкой выложили. Ну і пойдем туды. Дарэчы, я сказала «кувалда» і згадала, што сёння ну, это, у бюро или где-то, да, сегодня я слухала это, ну, этих ребяток из Нью-Йорка, блогеров, называется «Бюро» передача, я давно уже вам казала. И они, там Гарик Книгницкий этот, и они сказали, что все, вышел этот вот Хегсет, да, ну, Мин войны, да, или кто он там, и это американец, и сказал, что все, это ярость эпическая, epic fury, эпическая ярость кончилась, а новая операция, коли они начнут, будет называться «Кувалда». Я так ржала. Ой, вот скажите, вот это правильно, вот там одна тоже блогерка, ну, якую там она, у нее, конечно, погляды такие еще, те. Ось, но она так и сказала, что, ну, это просто цирк. Правильно говорит, цирк, а я говорю, а это клоуны и клоун. Ну, вось гэтая часточка, тым часам вось ад таго перакрыжавання, глядзіце, і тротуарчик уже, ходнікі зроблены. Вот тыя ходнікі я не ведаю, ці зроблена, а вот это уже положена плиточка и бордюрчики. Здесь все была траншея, все перерыто. Ну і вось тое, што, глядзіце, я вам кажу, оно вось яшчэ перегорожено. Ну, не перерыто, но пересложены там всякие будоўчыя матэрыялы. Ось. Ой-ой-ой, яшчэ тут, вось яны яшчэ трубы ляжаць. Ну, вось мы с вами и поглядели. Значит, часточку они зрабілі. Уже конец траўня. Что тут такое уже? Конечно, лічыце, уже апошняя декада траўня. Это лічыце, что это конец траўня. А вось тут цалкам перегорожено. Цалкам еще Басанавичуса. И там тоже. Но закопанность уже есть. Глядзіце, все закопано, дорога уже зробленая. Тут просто лежать еще далей туда плитки. Поглядим, что там. А тут вот одна полоса дзейнічае. Ось тут прыпыначак какой-то был или будет. Глядзіце, ну вось, оказывается, все, гэтыя ходнікі з гэтага боку, яны яшчэ у нас вось якія. І потым запамінайце. Ось я пройду, здыму, калі тут уже она будет как куколка, это вся вуліца. І ходнички будут зробленыя. Ось. А зараз пакуль што так. Ось там. Музычка гучыць, а што сёння? Сёння ж толькі што? Аўторак ці што? Ось. Куды она заворачивает? Якраз как только мне идти, ось откуда они берутся, блин, это просто. Ага, глядзіце, тут уже все закопано. О, але яшчэ вот такой вот там все сложены. Вот эти вот каменні, ну, тут тротуары таксама не зроблены. І гэтыя каменні будут выкладывать сюды, вбивать. А, так тут полоса таксама вот дзейнічае. Одна полосочка дзейнічае да вось гэтага павароціка. Зараз машинка поверне, і ўсё. А я подойду с вами, давайте подойдем. А, вот они, вот этот эскалатор, он же эскаватор. И он тут прям выравнівае, бачыце, вось укладвае, укладвае. Пройду тут, там по ходниках немагчыма, тоже все разрытые. Вось такая ситуация, сябры. Вот. Ну, люди гуляюць. Люди гуляюць. Зараз такое надвор'е, ой, ну, такое прохладненькое, але не холодно. Калі одет, апрануцца нормально. Ой, бачыце, якая тэхніка прыгожая. Вось, калі апрануцца адпаведна надвор'ю, то, конечно, все цудоўна. Такое свежее паветра, а тут дожди шли. Ай, вообще, учора. А тут что, новые плиточки? Давайте глянем. А, о. Так. Здаецца, што новые. Ну, вось уже выложены. Были ж такие, что ноги ломали. А там наадварот. Тыя ходнікі яшчэ не зробленыя. Вось такая. Вось я и сама хотела давно пройти, поглядеть. Но думаю, что я буду сама, калі я могу и людям показать. А чаму не? Вот тут на якой стадии, глядите, что они робяць? Подсечем, что они робяць? Ай, тут еще ниже уровень, тут еще вот не так, как там уже укатал такую уже, ну, подложку зрабіў с этой глины или с чего там, с этой, ну, не глины, конечно, как это сказать. Ну, куда они будут вбивать эти? Тут еще вообще конь не валялся. Не, конь тут повалялся, потому что, ну, может, кобылка какая повалялась, конь еще не валялся. Тому что тут только проложили трубы. Трубы вельмі важно, сябры. Вы ведаеце, это канализация. И бывает в старом городе, или вот на таких улицах, тут столько кафешек. Идешь, да, а там, ну, та канализация туда куда-то выходит, и там из-под этих люков здесь идешь, так прыемна, так все прыгожа, так все, а потом как нюхнешь канализации с гэтых кафе. И все адразу как-то уражанне сапсуецца. Вось. Ну, і таму новыя трубы будзе, я думаю, уже не будзе такі пахі пробиваться. Будзе ўсё добра. Вось этот тэатр, тэатр. Ой. І мы падыходзім да перакрыжавання з вуліцай Міндаўга. Тут я таксама вон кобылка еще не валялася, не говоря уже про коня. Все вот. А, это вот у белых, наверное, вот у полиэтиленовых заготовки вот таких вот плиток. Я хочу вот поглядеть ближе и вам показать. Смотрите, с чего будет состоять эта дорога. Во. А, во, вот тут вот надорвано. Вот такие, так как это мне приблизить их? О, да, бачна? Вот такие вот как бы подстаринные вот такие, ну, как это сказать? Кто мне скажет, как это сказать? Олежки няма, чтобы подсказал. Ну вот, подождите, не булыжники, а как же бруски эти. Ой, машинка едет, я быстро оттуда валю. Вось, и это брусчатка. О, брусы, брусы, брусы. Где тиск? Правильно. Брусы, ці брусы. И яны. О, кафешечка, видите, какая? Оттуда прям. Ой, прям дымом. Прям дымом, как будто этими дровами топить. Или углем. Вось, и это. И яны. А тут яшчэ не только кобыла и конь. Тут увогуле у тебя на одну полосочку еще дают проехать там до половы, да? А там яшчэ і не закопана каля тэатру. Вось я поднялась по приступках. Павышэй. І вось яна, вуліца Басанавічуса. Вам напоследок под Басанавічуса вот такой гук вам. Получайте, атрымоўвайце. А это на Міндаўга. Перакрыжаванне на Міндаўга. Я мінулым разам перайшла на той бок і вось там з вамі йшла. І тады я паказвала будынкі з таго боку. А зараз я пайду, вось тут такія прыступачкі класныя. Зараз я пайду по гэтаму боку і пакажу вам будынкі з таго. І вось здесь такое кафешка. Тут есть свои прыхільнікі. Вот такой вот шар какой-то. Вот такой вот, бачыце, стеклянный. Прям как, не знаю, как что. Ось. Ой, дарэчы, молодые эти дрэвачкі стаяць. Так, это каштанчики, не? Яны такие, зелень такая свежая. Ой, какое вечаровое такое небо. Заходящее сонейка, вон, бачыце. Смотрите, какой дом. Які дом. Гляньте. Вот так мы живем тут. У меня просто, я не знаю, как тут сердце вытрымлівае мое. Я просто вообще офигеваю. Главное, только хочу вот показать вам. Глядзіце, какие балкончики, як выложено. Мне вот падабаюцца такія дамы. Ну, не хай-тэкаўскія такія, а вот такія. Ну, пусть нават гэты был адрамантаваны, ці што. Але он такой под старину. Зато глядите, как отремонтовали ходники. Ой, как посадили какие. Зрабілі зеленые такие эти газончики. И посадили. Як прыгожа глядзецца. Якая свежая зелень. Ну, просто цудоўна. Глядзіце, как прыемна идти. Вот, ровненький тротуар. І так все цудоўна. Далей то таксама. Вот, далей таксама. Я мінулы раз паказвала вам вот гэты будынак, какое-то министерство. Ой, зараз, дарэчы, вот там сцягі, там где-то уваход здымем. Памятаеце, я вам показывала вот там это яблок, пол яблока такого, на якім эти шмат-шмат прозвішчаў габрэяў напісаны, ахвяраў. І вось там вот дом такі, вот я шла мимо яго і показывала зблізу. А зараз вот я его. Там еще хлопчык сидел на бордюре, ці где он. Ну, шукайце. «Прогулки по Вильнюсу» называется мой плейлист. «Прогулки по Вильнюсу». Но у меня есть уже 2026, а то были с 22 по 25 год. Это было еще и в 25-м, когда я шла, здымала вам. Так, что это у нас? Какие тут у нас сцягі? Ось такой будынак. Ну, тротуар, конечно, шикарный. Там вузкий, а здесь такие широкие. Это перед министерством уже. Для себе поделают и ходники, и газоны. И машинкам знайдуць, где стать. Парковочку. Все знойдуць, калі захочуць. Сабе любимым зрабіць гэтыя чыноўнікі. Ва ўсіх краінах адно і тое ж. А я ніколі не прысмыкалася, не чынапачытала вот это чыноўнікаў. Ось, для мяне, калі чыноўнік, у меня адразу вырастае шкляная сцяна паміж мной і тым чалавекам. Як толькі пасаду займае, все, празрыстая стеклянная стена. І ветліва, паважліва. Добрый день, здравствуйте, до свидания. Як вашы справы? Все добра. Ну и до свидания, ну и до свидания. До свидос. Вось на таких вот толькі у мяне этих самых узроўнях этих, камунікацыя ідзе. Терпеть не могу. Все, посады, позиции, статусы. чыноўнікаў. Ой, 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 ой. Вось я шла восенню, і там была золотая восень. Памятаеце, якія дрэвы? Вот іх калі знойдзеце там «Прогулки по Вильнюсу». Такой іншы плейлист. Не 2026, а год за 2026. Этот будет уже «Прогулки по Вильнюсу 2026». Вось. Это школа там, мимо якой мы ходим там уже в эту Вялікую Реми. О, мы ходим по Шевченке, по вуліцы Шевченки. У Риме Вялікую. Это такая крама. Дайте я вам хоть это павітаю. Где тут? О, во! Так, где вы тут? Ну, поглядите уже на мяне. Ну, вось она я, Марьяна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Иду, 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 иду. Ах. Хто мяне ведае, і мой характар, увогуле мяне не баяцца, любяць са мной камунікаваць. Я вельмі нармальны, смяшлівы чалавек, вясёлы, жыццярадасны. Але калі бачу лажу, несправедливость, няпраўду, тупость, глупость, усё, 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 усё бачу, калі я гэта просто, я не магу прыстасоўвацца, да. А, вось і вялікая Максіма, вось яна. Давайте я вам. Вось яна. Максіма вялікая. Зараз я тут на світлафорчик перайду, але з вамі развітаюся. Вось. І пайду туды, у гэты магазин. Далей вось туды беларуская амбасада. І туды вуліца Наўгародская. Новогрудская, Новгородская. Так вось, дык вось. Я вельмі вясёлы, жыццярадасны чалавек, але не. О, ну давайте пройдем. Але не могу, ну как это сказать, простить, да, как это, даровать или как? Подлости, лжи, обману терпеть не могу. Хитрости. Я ее заўсёды бачу, адчуваю, адразу бачу. Чалавек хітры, нячэсны, няшчыры. Все, адразу бачу. Наскрозь. І передо мной вырастае шкляная стена таксама. Вось эта школка. Глядзіце, як они тут. А, вот они заборчик робяць, да. Молодцы. А то они снесли его. И как же это вот школа такая вот? А ранее все школы были без заборов. Але они же вот такую более цивильненькую такую. Не рабицу такая была, а такая вот, бачыце, зелененькая, она не бросается в глаза. Такая для лецішч хороша тоже. Такая вот фигурненькая. Вось. И туи у них какие выросли. Выросли какие туи классные. Живой стеной. Его каштан. Каштан, вы глядите, цвете. Ай, красотень какая. В школе как каштан разросся. Вот если его не вырубать, не срубать, не обрезать галіны, то вось, калі ласка, глядзіце, як он. Як он памера вырастае. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што сустрэліся са мной, праслухалі тое, што я хацела сказаць, што было за гэты час, і мае меркаванні, да, і пачуцці. Вось, я спадзяюся, вам было цікава паслухаць. І за тое, што прайшліся, паглядзелі на вуліцу Басанавічуса, Міндаўга і прыйшлі да Вялікай Максімы. Зараз якую я пайду і буду набываць сабе тое, што хачу. І яшчэ дзякуй за тое, што даведаліся, што я зусім не страшная. Я вельмі вот такая класная, але вельмі строптивая. І мяне не так лёгка заваяваць. Каб са мной камунікаваць, могуць толькі асобныя людзі, з якімі я захачу камунікаваць. Они мусяць, ну, в моих очах они павінны быць, ну, такімі, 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 каб я захацела камунікаваць. Галоўнае, шчырымі. Ну, за мяжой тут зараз, хочу сказаць, цяжка камусьці верыць. Прабачце, але тут гэта так. Вялікі дзякуй. З вамі была Марыянна. Суюміз Бува Марыянна. І Кікіто Карто. Да наступных сустрэч. Пакуль!